Всім віталочки, сябры! Ви слухаєте 29-й випуск подкасту «Тёмный лёс». Подкасту, у якім ми размовляем про усялякія гікаўскія штуки по-беларуску. І у приватнасці ви трапілі на серію відеаролікаў про сусвет Warhammer 40K. Гэта другі выпуск по гэтаму сусвету. Калі вы яшчэ не бачылі першы, то праходзьце па спасылцы. Там разам з маім госцем Міхасём мы распавядалі пра базавыя рэчы з гэтага сусвету, а таксама пра то, як ён нарадзіўся. У сённяшнім выпуску вы будзеце слухаць пра гісторыю з'яўлення імперыума чалавецтва. Бадай што з самай буйнейшай расы, якая існуе ў гэтым сусвеце, нават у галактыцы, Млечны шлях. Вы паслухаеце аб тым, хто такі імператар, хто такія адэптусы, як будуецца ўся гэтая сістэма, якая падтрымлівае існаванне квадрыльённай расы чалавецтва ў сусвеце Warhammer 40K. І, канешне, не забывайце падпісвацца на канал, калі вам падабаюцца той контент, які я тут раблю. Цісніце падабайку, шэрце гэты выпуск з вашымі знаёмымі і блізкімі. І пераходзім да размовы пра імперыум чалавецтва. Новы выпуск. І сёння мы будзем размаўляць пра імперыум чалавецтва. Да, канешне. Так і было. Ты, хто не ў тэме, хто не разумее, што за імперыум чалавецтва і пра што мы тут увогуле будзем зараз распавядаць, я вам нагадаю, што ёсць папярэдні выпуск пра кароткую гісторыю Вархамера 40K. І каб зразумець сённяшні выпуск, будзе недрэнным паглядзець мінулы папярэдні. Таму запрашаю. У мяне ў гасцях, зноў ж такі, Міхаіл. Михаил, вітаю. Вітаю, Лёша. Працягнем сёння пра імперыум чалавецтва. Самая велізарная, напэўна... Ну, я так намагаўся прыгадаць, ці ёсць па памерах нешта падобнае ў фэнтэзійных ці фантастычных мірах, і я нават нічога не прыгадаў. Напэўна, імперыум чалавецтва ў Вархамеры 40K гэта самае найвялікшае утварэнне, якое было ўтворана чалавецтвам у межах усёй фантастыкі. Калі хтосьці з каментатараў ведае штосьці большае, напішыце, калі ласка, ў каментарах. Напэўна, так яно і ёсць, таму што, як ужо мы абмяркоўвалі, сусвет Вархамера, ён бясконцы, безмежны, там у імперыум чалавецтва ходзяць мільёны міроў, мільярды, трыльярды душ, это самая вялікая, напэўна, цывілізацыя чалавецтва. Квадрыльёны, я чытаў, што нават квадрыльёны, там якія мільёны, там... На три порядка, на шесть порядков больше. Безмежно. Безмежно, скажем так. Ну, але широко кажучи, ну, межа есть. Это наш млечный наш шлях. Все отбывается менавіта тут. Так. Давай тогда одразу почнем с истории империума человечества. Коли заявляется империум, что заявляется вот этой кропкой... кропкай стварэння менавіта імперыі, вот вось гэтай манархіі. Напэўна, трэба пачаць з таго, што было да гэтага. Што прывяло да стварэння імперыума? Якія былі нагоды? І калі гэта адбывалася? Давай так, трэба трошачкі зайсці ў гісторыю, трошачкі зразумець, хто такі імператар чалавецтва. Собственно, сам імператор, ён нарадзіўся яшчэ там у некаторым тысячагоддзі да нараджэння Хрыстова. Нарадзіўся ён пры дапамозе таго, што некаторыя невядомыя псайкеры, шаманы некага культа, яны прадбачылі падзеі будучыні Вархамера, і яны зразумелі, што чалавецтву патрэбна какая-то мега псіхічная істота. Што яны зрабілі, яны згодна адной з легенд лора, я не ведаю, ці гэта зараз так, ці мабыць гэта змінілі, но то, што я памятаю в лоре было, што фактычна вось гэта істота імператора, гэта калі вось гэты шаманы і жрецы, яны сябе прынеслі в жертву, іх психічнае адлюстраванне пераўтварыліся разам у гэту істоту імператара, у гэтага хлопца, які нарадзіўся дзесьці так званай Анатоліі, то бок это раён сучаснай Турцыі, дзесьці там з'явіўся імператар, будучы імператар чалавецтва. Фактычна ён з'яўляецца, акрамя таго, што ён наймацнейшы псайкер на ўзроўні бога, з-за таго, што ён надзелён усімі гэтымі здольнасцямі тых псайкераў, ён ну, безмежны фактычна ў сілах. Ён можа прадставаць перад людзьмі ў любым выглядзе,
уплываць на іх эмоцыі просто сваёй прысутнасцю, то бок ён максімальна альфа чалавека, скажем так, максімальна магутны. Адразу пытанне, калі гэта адбывалася там за тысячагоддзя да расства Хрыста, адкуль там узяліся псайкеры? Яны ўжо былі на зямлі, яны ўжо сябе асэнсоўвалі як нейкія праваднікі паміж варпам і неварпам? Што мне падавалася, што варп ён з'яўляецца недзе ўжо там пазней у 15-20 тысячагоддзі. Не, варп існаваў заўсёды. Я маю на ўвазе веды пра варп і у тым выглядзе, пра які яго якім яго спажываюць у 40-40. Варп у тым выглядзе, то есть варп не заўсёды быў такім, як ён у 30-м і 40-тысячным тысячагоддзі прадстаўлены. І вось гэты психічныя мутацыі ў людзей, яны былі больш-менш рэдкасцю, но тым не менш вось вся гэта шаманства, культная, магічная тэма, яна так ці інакш прысутнічала ў чалавецкай гісторыі і была больш-менш вядома вось такім асабістым унікумам. І таму гэта цалкам натуральна. Не было такого, што не было варпа, а потом ён з'явіўся. Ён заўсёды быў часткай сусвету. Але што гэта за людзі такія, якія за 3000 год да нашага сучаснага часу, да 2000 года, яны ўжо ведалі там пра будучыню? Чаму мы пра іх не ведаем? Як гэта тлумачыцца? Гэта што? Гэта некі звышсекрэтны культ? Скажем так, тому что вся фабула, легенда, история императора человечества – это целиком миф и легенда. Ты тебе николи ни в лоре, никто докладно не потлумашить, кто он, откуда, как он взялся. Это завсёды, то есть навод на узровне лора будуется так, что это миф и легенда, никто докладно не ведает. Тому я тебе на этот отказ не дам. Но факт у тем, что он взялся некаторым тысячагоддзі да нараджэння Хрыста, і фактычна ён быў бессмертны, таму што ён дзіўным цудам атрымаў такую мутацыю, якая вядомая ў сусвеце Вархамера вечнай. То есть ён фактычна бессмертны. Ён бессмертны, ён мега магутны псіхічна, ён фактычна бог у сучасным сусвеце. Я тебе зараз буду тут сыпаць пытаннямі. Бессмяротны гэта што азначае? Гэта азначае, што ён там дарос да пэўнага ўзросту і застаецца ў гэтым узросце, ці ён перараджаецца неяк, ці як гэта падаецца? У сусвеце Вархамера ёсць, то есть ген вечнага, ён унікальны і кожны вечны па-рознаму ў гэту сваю вечнасць утаясамляе. Фактычна это азначае, ты ці жывеш без конца, ці калі цябе забілі, ты перараджаешся ўзноў. І ў выпадку імператара ён проста жыве без конца. Да, ён фактычна заўсёды існаваў цягам чалавечай гісторыі, так ці інакш удзельнічаў у ціха скрытна ў падзеях, якія адбываліся на зямлі. Можаш навесці такім элементам? Як ён праяўляў сябе вось гэтыя 3000 годзі да 2000 года? Ці ёсць нейкія звесткі пра гэта? Дакладных, ну, как бы ёсць навелы, якія это дакладна апісваюць. Я іх не чытаў, но фактычна ён Александр Вялікі Македонскі, это таксама его адлюстраванне, это я дакладна памятаю. Ён мог прыходзіць кіраваць нейкай нацыяй, потом цягам уходзіць спакойна в цені далі. То есть ён больш быў такім как ілюмінатам, который у шэрай зоне аперировал і накіроўваў чалавецтва туды, куды было патрэбна. Але вось ён так існаваў доўгі часы, потым калі здарылася эра раздора, пра якую мы ўзгадывалі на апошнім падкасце. І чакай яшчэ не скокай да эры раздора, мне яшчэ па нашым часе пытанне. Справа тым, што цябе не трэба прымацоўвацца да нашага часу, там гэта заўсёды выкарыстоўваецца. Ну, мне ж цікава. Як рэферэнс, просто што там ён таксама існаваў пад наш час. Ці ёсць апошняе пытанне, проста яно вось мяне вельмі бянтэжыць і турбуе. Не бянтэжыць, а турбуе. Ці ёсць нейкія звесткі аб тым, як ён суадносіўся з Хрыстом? Ці мог бы быць імператар Хрыстом? Слухай, я не памятаю, шчыра кажу. Гэта было б просто ачмурэнна. Мне цалкам мажліва, што ён мог выконваць гэтую ролю таксама. Просто факт у тым, што гісторія Вархамера, калі яна спасылаецца на нейкую сучасную гісторію, яны так ці інакш прыпісваюць, што там
ці іншым чынам імператор ён там как-то за кулісамі удзельнічаў. Ён мог як і прямо быць накіроўваць кусок цывілізацыі, так і знаходзіцца па-за межамі ці ўвогуле не ўдзельнічаць, ці ўскоснымі дзеяннямі нейкімі накіроўваць. Ну, как бы создаюць такую фабулу, што мега супер альфа чалавек, который okay. Как-то валодае бездольнымі мажлівасцямі ў психічным сэнсе. Так. І вось цягам некалькіх тысячагоддзяў, колькі там нават 15-20 тысячагоддзяў, ён атрымліваецца ніяк сябе не праяўляў так відавочна, і ў нейкі пэўны час ён вырашае, што ўсё, зараз становлюся імператарам. Да, прыкладна так і адбылось падчас разладу, калі увесь сварп пашоў в разлад. То в принципе все межзорковые коммуникации были припынены, все у семеры спустились у хаос анархии, то император, обладающий своей безмежной волей и способностями предбашить некие речи, потому что он фактично он зарисовывался идея императора за императора Лето Атрейдиса, другого с Дюны, когда ты читал, там, где он как бы стал, мог предбашить будущее. Ген... Да, мессии. Фактично можно это окреслить так. И под час разлада он разумеет, что далее будет только горш, хаос будет все больше и больше, и материум проникать в сусвет с тем, что под час разлада психічныя мутацыі ў чалавецтва пачалі праяўляцца значна больш, то есть значна больш псайкераў, то есть да часу разладу фактычна быць мутантам псайкерам это вельмі унікальная рэч. А калі адбыўся вось гэты разлом у матэрыуме, час разладу, вельмі шмат псіхічных мутацый пайшло ў чалавецтва праяўляцца, і ён в прынцыпе прадбачыў, потому что чалавек, які не кантралюе свой психічны потенциал, ягоная душа ў варпе свеціцца як сверчок уначы. І для дэмана ў варпе гэта просто вельмі смачна. Выдатная магчымасць. Так, выдатная магчымасць трапіць у сапраўдны свет і пачаць там займацца сваім сексам рок-н-ролам, які яны так любяць. І, в прынцыпе, імператор, прадбачыўшы накірунак таго, што будзе адбывацца, в прынцыпе, зразумеў, што адзіны шанс у чалавецтва, это калі ён прыйдзе ва ўладу, аб'єднуе ўсіх людзей пад сваім уладарствам і павядзе іх у лепшае будучае, адмежоўваючы ад варпу. І, в прынцыпе, што адбываецца, што цягам там некалькі дзесяцігоддзяў, стагоддзяў, не ўпэўнены, колькі гэта фактычна заняло, ён мечом і вогнём аб'яднае розныя варбанды людзей, цывілізацыі, якія залішыліся на тэрі, менавіта на земле. Все, вось до того, як он до падзеі великага крыжацкага паходу, все аб'яднання адбываецца ў межах тэры. То бок гэта які прыкладны час, каб разумець? Ну, вось гэта дзесьці 28-29 тысячагоддзя. То есть на межы до 30 тысячагоддзя. Ці ёсць звесткі дакладныя аб тым, як ён прыходзіў да ўлады? Ну, то бок з'яўляецца некі чэл звышмагутны на зямлі, такі: "Я ўсім зараз наваляю, давайце да мяне, калі не хацеце, каб я вам наваляў". Да, фактычна это былі такія ультыматумы. Дзеля таго, што ён звышмагутны і дзеля таго, што ён і за ўсе гэтыя годы стаў дасведчаным навукоўцам, ён пры дапамозе другіх вечных, з якімі ён падчас аб'яднання кааперыраваўся, ён саздаў некалькі накірункаў біомедыфікаваных людзей. То есть першае это Адептус Кустодыс, пра які ты мне далі хацеў запытаць. Гэта яго собственно, гэта тыя людзі, якіх ён браў з высшых саслоўяў за ваяваных ім народаў, ён пры дапамозе свайго генетычнага матэрыяла і каких-то архетэхналогій, ён ператвараў іх у вось гэтых супермагутных сваіх асабістых ахоўнікаў. Вось, то есть гэта золотая гвардыя. Так? Да, гэта яго золотая гвардыя, самыя топавыя, можна сказаць, воіны. Яны мацнейшыя нават за космадесантнікаў і ўсіх астатніх, яны прям такія звыш істоты таксама. Яны былі створаны для таго, чтобы знішчаць космадесантнікаў у выпадку чаго.
Да, і далей, як би, зрозуміло, їх 300, що... пробач, я одразу буду, я буду... Ні, їх значно більше, я не ведаю, откуль ти взяв лічбу 300, щиро кажучи, но їх значно більше, не менш за 10 тисяч, калі більше, калі навіть не більше. Там я калі читав, там казали, що є не, типу 300 його самих ближайших кустодосів, які там, типу, з'являються його бодігардами, тілоохоронниками. Магчыма, гэта ідзе гаворка пра самых первых кустодусаў, якіх ён стварыў. Ну, гэта трэба разумець, як самая элітная, самая набліжаная гвардыя імператара, які заўсёды максімальна лаяльны імператару. Яны псайкеры таксама? У сэнсі не псайкеры, ці... Окей. Яны вельмі устойчывыя да ўплыву хаоса, яны самі... Я не памятаю таких прикладов, чтобы они были менавіта вось там псайкерами, но не выключаю, что такое так само было. Потому что я кажу, мабуть, некоторые детали лора я уже упустил. Нормально. Он створяет, по-перше, такую гвардию. По-другому, он створяет громовых воинов. Ему треба такой brute force был, армія, яка б допомогла йому завоювати всі другі цивілізації, які існували на Землі. Тобто це перші прототипи космодесантників, називаються громові воїни. Вони були біологічно грубо зроблені, вельми ненадійні, вони були сильні, моцні, модифіковані, вони змогли більше, ніж звичайний чоловік, але вони були ненадійні, вони шмат помирали, вони були розходним матеріалом фактично для імператора. І під час ось гэтых Unification Wars, як гэта називається у лорі, імператор використовує ось гэтые могутные свої армії для покорення Терри. Під час того, як він покрає землю, то ён створює наступну ветку мегавоїнов, це будучі Adeptus Astartes, які повинні как бы замістити собою громових воїнів, тому що вони ненадійні, як уже казалося, і наприкінці концов вони збунтувалися проти імператора, коли зрозуміли, як він їх використовує, але імператор все про них добре ведав, і він, скажімо так, просто знищив усіх громових воїнів при допомозі своїх Adeptus Custodes і новостворених Adeptus Astartes. У чим сенс увогулі, яка була задумка імператора? Що під час гэтых об'єднальних воїн, ведаючи, що йому потім треба буде виходити у космос і неяк з гэтими всіми арміями керувати, він створює при допомозі генної інженерії, біотехнології, знову археотеку, при допомозі свого генного матеріалу 20 унікальних генералів, так званих примархів у сеттингі. Створює він їх при допомозі того, що він ніяким чином заключив, ті, хто заключив ніякий пакт з силами варпа, ті ніякі сили, здольності у них ніяким чином, скажімо так, апропріювали з комуністів. Для чого йому удалося створити ось гэтых умовно своїх синовей, які були і часткою ігонай плоті, кожен із них був унікален в своєму аспекті. 20 примархів, двоє з яких невідомо, що з ними сталося. І з генного матеріалу гэтых примархів далі, під кожного примарха був створений свій особний легіон, який повинен був бути передадзений примарху. Но сілы хаосу даведаліся о планах імператора, і у вирішальний момент варп-разлом адчынився на Терре і скамуніздив у всіх примархів і розхідав по галактиці. Фактично... Скамуніздив у яким вигляді? Це були, ну, типу, діти якісь, ці сперматозоїди, ці вже там здорові мужики? Да, і ці були там дівчини, до речі? Ні, усі яны... Мы не ведаем про двух примархов, про яких вся история створта невідомо, що з ними здарылася увогуле. Всі остатні 18, вони були мужчинами. Скажем так, вони зникли під час того, коли ён їх вирощував, уже фінальні етапи були перед самим дитинством. А їх прям вирощували у пробірці, ці вони там росли, як діти, звичайні, при замку? Ні, імператор вирощував їх, як штучно вирощував їх. Вони, скажімо так, були в таких контейнерах, і боги хаос, коли їх, коли ось ці примархи зникли, вони
раскидалі іх па планетам вось у гэтым стане пакуль яны былі уже цэласныя ў гэтых сваіх праберках бутылках сфарміраваўшыся карацей да іх раскідала па планетам і собственно там дзе яны уже апынились там яны уже як з дзяцінства вырасталі да вядомых прымахаў адразу пытанне чаму хаос іх раскідаў а не просто знішчыў ну лагічна ж просто ўзяць да знішчыць там спаліць не ведаю пад прэс пусціць Ну таму што гэта вялікая гульня па-першае па-другое я ўжо не калі я знаёмился з гэтым лорам там гэта ніяк не тлумачыла што просто богі хаоса праведаўшы пра пляны імператара захацелі яму насаліць і таму што ён Боже, как украл будет по-беларускі скраў так будет. А, да. Тому что он скраў некі нешта ў іх яны хацелі ему таким чынам отпомстить сучасны ага. лор сучасны лор распавядае нам про тое что падчас гэтых аб'яднальных войн і падчас супрацоўніцтва з другой вечнай не памятаю як імя але фактычна яны былі яе сынавямі то есть яна іх так успрымала і калі яна даведалася якую зразумела канчаткова якую будучыню будую для сваіх для яе сыноў імператору то яна таксама будучы магутным цайкерам яна вырашыла таксама іх раскідаць па зямлі таму што па галактыцы таму што яна не хацела знішчаць сваіх сыноў ну і імператору яна не хацела іх даваць Давай гэта, тут... бы, трактовка нового лора Давай тут крыху прыпынімся, да, мы яшчэ паразмаўляем пра тое, што адбылося канкрэтна там з кожным амаль што з кожным прымархам. Тут я хачу спытаць вечныя, вось ты кажаш, што не толькі імператар быў вечным, то бок ёсць яшчэ нейкія звышыстоты, якія так, ну, так валодаюць похожымі нейкімі падобнымі ўласцівасцямі. Што за яны? Што яны з сябе выяўляюць? Глядзі, яны не адыгрываюць ролю ў сюжэце амаль што. Не, яны адыгрываюць ролю ў сюжэце, просто менавіта сам тэрмін ён пачаў з'яўляцца ў лоры, калі, ну, скажам так, не вельмі даўно пачалі з'яўляцца ў лоры Вархамера гэты тэрмін, но вечныя фактычна это такой ген у чалавека менавіта вельмі рэдкі, то есть это за ўсю гісторыю чалавека ў Вархамеры там былі ну некалькі десяткаў і уласна цягам сваёй гісторыі так ці інакш імператар сустракаў гэтых вечных на зямлі так ці інакш з імі аб'ядноўваўся яны аб'ядноўваліся з ним потым яны з яго сыходзілі но факт у тым што імператар з усіх вечных з'яўляецца самым моцным сайкерам самым абітным деспатычным і тут таксама пытанне Чаму за ўсю гісторыю не з'яўлялася падобная па моцу історыя істота падобная па моцу да імператара як так сталася што імператар самы моцны чаму нельга было там зноў ж такі сабрацца гэтым шаманам і стварыць нешта больш магутнае як ты лічыш Як я лічу напэўна таму што так будуецца сусвет максімальна пафасны just because насамрэч напэўна таму што толькі адзін раз так сябе псайкера прыносілі Чаму так я цябе не адкажу на гэтае пытанне задаю okay. некаму іншым і пытанне якога крыху ламае чацвёртую сцену павярнемся да настольнай гульні ці можна граць за імператара наколькі я ведаю такіх правілаў пад яго нет мадэлі ёсць как бы калі ты хочаш паставіць проста мадэльку то яна ёсць но менавіта правілаў што в Баргеме ён быў такога нет ёсць прымархі в 30-тысячнай настолкі в Яны, мне здаецца, ўжо всех прымахаў выпусцілі мадэлі іх. Ось. Но самого імператара мадэль, так, дарэчы, мне здаецца, яны таксама выпусцілі, но яна не плейабл, наколькі okay. невядома. Павяртаемся да прымархаў. Тут, напэўна, трэба крыху распавесці, што там больш-менш з кожным прымархам сталася, куды яны трапілі, як яны раслі. Слухай, распавядаць пра кожнага прымарху... Ну, не пра можна... кожнага, пра асноўных. І пра асноўных то таксама гэта можна запісваюцца асаблівыя выпускі но агульная гісторыя з кожным прымахам апынілася так што кожны з іх трапіў на некі свой сусвет заселёны чалавекам і так ці інакш дзеля таго што ну яны істоты асаблівыя не проста людзі а звыш людзі яны так ці інакш там
літаральна за 10 гадоў там хтосьці даўжэй, хтосьці хутчэй, хтосьці даўжэй, яны так ці інакш прыходзяць да ўладарства над гэтай свае планеты. Некаторыя прымархі, напрыклад, як Рабаут Джыліман, ён увогуле стварыў там сваю субгалактычную імперію з 500 міраў, таму што ён трапіў на планету, дзе больш-менш з тэхналогіямі і зоркавая цывілізацыя была добра. Напрыклад, Ангрон, который у выніку стал здрадником, и он трапил на планету, где его, в принципе, заковали в цепи, зрабили рабом, нашпиговали ему такие гвозди мясника, такой аппарат в голову, который выключаем все эмоции. На этой планете увогуле всем рабам-гладиаторам ставили такие гвозди мясника. Из него фактически зарабили раба, и у него там история Спартака фактично отрымалась, где он вел войну на звольнение своего народа. То есть так или иначе они пришли до владарства над людьми тех планет, куда я натрапил. Где их потом изнашел император? Адразу важна пытанне, яны калі прыходзілі да ўлады, яны ўжо валодалі ведамі аб тым, што яны там прымархі, сыны імператара, што іх ёсць нейкая звышмэта, ці яны потым да пра гэта дазнаваліся? Ці была ў іх укладзеная праграма, якую яны асведамлялі? Так ці інакш яны разумелі, што яны не асаблівую істоты, і ў іх ёсць нейкая звышмэта. У некаторых прымархаў, напрыклад, як у Лоргара Аврэліяна, з ім імператар увогуле псіхічна так ці інакш звязваўся, што для Лоргара спрацавала такім чынам, што ён ведаў, што некая вышэйшая істота калісьці да яго прыйдзе. І ўся яго фабула існавання на планеце Калхіда, на якую ён трапіў, а Калхіда апынілася вельмі рэлігійнай планетай, ён стаў фактычна месіяй, казаць, што вось Ісус наш спасіцель. Сувязь з Богам. Ага. Да, к нам прыйдзёт, а калі вы не верыце, то мы вас знішчым. Ну і как бы такім чынам ён ведаў, што імператар да яго прыйдзе. Напрыклад, найпрыгажэйшы, найлепшы сын імператара Сангвіній, адзін з мутантаў, скажам так, у яго былі крылы фактычна, то есть ён лётаў. І ягоны легіён. Да, ён фактычна анёл, ягоны легіён крававыя анёлы. Самый благородный, самый благочестивый и самым глубоким изъяном ярости из всех примархов. И он был наделен часткой императора тем, что он мог предбачить будущее, и он ведал, что, в принципе, император прийде, как сам Сангвиний, в каких умовах он загинет, и он ведал свой лёс докладно. Другие примархи так си инакше, они что-то подразумевали, доведывались, си фактично уже по факте дознавались, что они сыны императора, или он таким иным чином их знаходил. Угу. То бок таким чином император отрымливая некалькі кропак у галактыцы, у якіх яго сыны збіраюць легіён, каб аб'ядноўваць далей імперыум чалавецтва, ці што адбываецца? Не, як? Фактычна здарылася тое, што прымарху раскідала па галактыке, па розным планетам, а імператар з іх генасеменем, з легіонамі, якія ствараліся пад гэтых прымархаў, ён з усім гэтым залішыўся на тэры, якую ён толькі-толькі аб'яднаў пад адзіным сваім уладарствам. І адсюль ён пачынае далей выходзіць ўжо ў космас, ён поглощая, скажем так, культы Селенар, биокульты Селенар Луны, и он покарае все планеты Сонечной системы, у тым ліку Марс, где находится культ Адептус Механикус, да, для яких он становится фактично адлюстраванням іх веравання ў бога машыну, таму што ён фактычна, калі ён спусціўся на Марс, там мне здаецца, гісторыя была ў тым, што ён явіўся на Марс перад некім техносвятаром, у якога там некі его там то ли машина, то ли какой-то ходок, на яком ён пересекал поверхность Марса, и он сустрел вось гэту істоту императора. Ягоная машина была сломана, и істота императора, и он просто поклавши руку на машину, и он ее починил. И фактично, показавши гэту свои здольности культу механикус, и он стал их олицетворением амнисии, бога машины, и он дозволил им заховать свою вось гэту догматичную рабскую религию того, что мы
машина свята, каб просто зрабіць тэхналагічны падмурак да, залічыць его да імперыума. Про Адептус Механікус мы, дарэчы, у мінулым выпуску шмат распавядалі, так што можаце паглядзець, паслухаць. Что меня тут зараз цікавіць, пакуль мы далеко-далеко не сышлі, вось гэтыя легіёны, якія былі зроблены пад прымархаў. Што значыць зроблены пад прымархаў? Гэта маецца на ўвазе, што гэтыя прымархі імі могуць неяк кіраваць ці што? Яны фактычна з'яўляюцца сынамі гэтых прымархаў. То бок, калі імператор ствараў гэтых прымархаў, кожны з іх быў унікален, кожны з іх нёс нейкае адлюстраванне імператора, некую яго частку, некую ягоную здольнасць, напрыклад, прымарх Саламандр. Телепатія. Напрыклад, Вулкан, адзін з прымархаў, ён быў с плане чорным таким хлопцам, вугольна-чорный, и он нес на вось гэты ген вечнага. То есть он один из усіх примархов был той примарх, который перерождался. То есть там шмат было историй, где он, типа, его запустили вот в стратосферу Земли, он сгорел, упал, возродился. Ну, то есть такого плана. И кожны из примархов, то есть у Сангвиния дар прадбачення так само был от императора. И кожный из примархов атрымался уникальным, из генаматериала гэтых примархов уже стварались легионы вот гэтых биомодификованных воинов. Сами гэты легионы стварались из звычайных людей при допомозе интрузивной биологичной медицины, там вельми складанный, великий, тяжкий процесс, на яким им дадают додатковые органы, вживляясь геносемы примарха, яны пэўны час проходят трансформацию, это вельми не, скажем так, отсоток выживаемости при этом процессе вельми минимальный, только ты, кто выжили, у вынику становится акалітамі адептус стартус космадесантнікаў. То бок гэтыя легіёны, яны ў выніку, ну, з космадесантнікаў пабудаваныя. Гэта космадесантнікі. Да. І кожны космадесантнік, ён несе як бы той унікальны геносемы примарха. То есть фактычна, калі імператор іх потым у галактыкі знаходзіць, кожнаму примарху дастаецца ягоны легіён, і кожны легіён, кожны вось космадесантнік, ён адчувае вось гэту связь паміж примархам з сабой, што, ну, фактычна яны як бы адлюстроўваюцца, што это они отцы. Слухай, а пытанне, якое я забыўся задаць на конт імператора, пакуль далёка не ўшлі, а яго нельга просто забіць? Ну, типа, бессмяротны, зразумела, не памірае, а нельга просто там голову ім атарваць і ўсё, і палажыць аддзельна, ну, асобна, ну, галаву, асобна тело, хай ляжыць. Ну, глядзі, вось гэта становішча, это то, якім імператор зараз прибывае на золотым троне ў сараковніке. То бок, ты не ведаеш, ці ён фактычна жывы, ці ён фактычна мёртв. Забіць его, напэўна, можна, тому што ну, ёсць... Ну, ты пулі ў голову стрэліць, ён не памря? Ну, як? Мне здаецца, што... Зарасце ўсё хутка? Не, трэба больш моцы і здольнасцяў, каб... чым просто кулю в голову. Ну, то бок, ён такі яшчэ неуязвімы, скажем так, з якого-то кропкі. Скажем так, усё, што можна яму прыпісаць, яму прыпісана. І найбліжэй усяго да забойства імператора падышоў адзін з яго сыноў Хорус падчас ерэсі Хорусу, чым, собственно, вот, ну, у меня зараз на фоне. Гэта кульмінацыйная падзея ерэсі Хоруса, калі адбываецца апошняя бітва паміж імператорам і Хорусам на Тэрэй, дзе фактычна імператор забівае здрадніка, но Хорус наносіць ему смяротныя раны, і адзіны варіант ему выжыць, это каб яго пасадзілі, яго нарэшткі пасадзілі на золотой трон, каб ён далей трымаў што я узгадываў у апошнім падкасте, што это фактычна портал у варп, чтобы ён трымаў свае сілы і свой псіхічны закрытым гэты портал, і вось гэтым маяк астранамікона. І яго вось такім чынам падпітываюць на гэтым золотым троне, щоб ён был і не жив, і не мёртв. Фізічна ён знішчан, но яго душа, примацанаваная до гэтага мёртвае цела, яна так ці інакш існуе у варпе далей. Так, зразумела. Але давай павернемся да збору сваіх прымархаў. Што там адбывае? Вось яны разляцеліся, там набылі моц. Што, ну, там, якія падзеі? Перайшлі мы да таймлайну, карацей.
Ну, потому что, ведаешь, расповедаясь про сутность империума, что у сороковники не тлумачишь, что было до этого, mm-hmm. то трошушки складанет, тому лепей хронологично трохи прицелишь. Так. Да, навод треба. Ну, скажем так, примархи зникли, император застается на Терре, и, разумеючи, что где-то там есть примархи, и он не... Яны не померлі, ён как бы адчувае, што яны дзесьці там ёсць. Ён далей стварае вось першыя версіі гэтых усіх легіёнаў, знішчае грамавых воінаў і пачынае, ён, што яшчэ важліва для ўсяго сеттынгу трыццатніка, значыць, то што аб'ядноўвае ён пад ідзеяй весь империум человечества, начиная свое основание вось после объединальных войнов с императором человечества, как егоным уладером. И вся его идея, что никакой религии, никакой оккультной магии, веры в богов не повинно у человечества быть, то он прописывает такую другую религию, это имперские истины, это максимальный рационализм, наука, выучение, то есть нормальное ставление до сусвету без вот этих догматических установок. Потому что он разумел, что человечество, оно, вот эта здольность верить в нечто, оно подпитывает богов хаоса. Его мета была в вынику отмежевать человечество от варпа, чтобы и таким чином вот это насаждение имперских истин, не веру у богов, это была идея империум. Ну, в тот же час он приходит до Adeptus Mechanicus и позволяет залишить им свою религию как религию. То бок одразу такая фантасмагория отбывается. Но это сусвет в Вархаммере, он так и слит. Слухай, а чему император не мог просто про зварп знайти всех примархов и там всех объединять? Ці ў той момант праз варп нельга было вандраваць, што там адбывалася? К таму моманту, калі примархаў расхідала, імператор уже аб'яднаў Терру, варп супакоілася. Вось пасля тых 5000 гадоў разлоду і раздору, то варп у прынцыпе супакоюваецца і варпус ізноў магчыма вандраваць. Справа ў тым, што ён дакладна не ведаў, дзе яны знаходзяцца. Ему трэба было іх шукаць, і ён просто ведаў, што яны дзесьці там. І, скажем так, ён просто прыемны з карысным сумесціў. То бок, тым, што ён пайшоў знаходзіць людскія міры і павертаць іх у лона імперіума, ён тым часам шукаў і сваіх сыноў таксама. І насадзіўшы імперіум, аб'яднаўшы людзей, выйшаўшы ў сонечную сістэму, набыўшы, пабудаваўшы сябе арміі звычайных людзей, легіёны там імперскай гвардыі і розных другіх фракцый унутры. Астра мілітарум. Да, гэта можна ўсё абмяжыць. Імперская гвардыя. Да, раней яна просто называлась імперская гвардія Астра Мілітарум, чамусь Games Workshop вырашыў внесці гэты тэрмін дзесьці некалькі гадоў таму. Вось, ну, это фактычна можна, да, это вось, туды входзяць усе звычайныя людзі. Адептус Астартес, усе гэтыя космадесантнікі, гэта штучна створаныя ваеры. Дарэчы, ёсць цытата імператара пра то, хто такія космадесантнікі. Яны будуць маімі найлепшымі ваярамі, гэтыя людзі, якія аддаюцца мне. Як гліну, я вылеплю іх і выкую ў гарнілі вайны. Яны будуць жалезнай волі і сталёвых мускулаў. Я апрану іх у вялікія даспехі, і яны будуць узброеныя на наймагутнейшай зброі. Іх не закране чумая хвароба, ніякая хвароба не знішчыць іх. У іх будуць тактыкі, стратэгіі і машыны, каб ніводны вораг не мог перамагчы іх у бітвы. Яны мая аплоты супраць трору, яны абаронцы чалавецтва, яны мае касмічныя десантнікі, і яны не будуць ведаць страху. То есть з такой фабулы ён стварае вось гэтым масавае генамадзіфікаванае войска і запускае вялікі крыжацкі паход, мэт якога вось павертанне чалавецтва ў лоны імперіуму па разрозненай галактыкі. Ён дасылае сотні экспедыцыйных флотилии с Adeptus Astartes, с Adeptus Custodes, с другими своими армиями, мэты яких знаходят человеческие миры, и шляхом ці дипломатии, ці зброї
павертаць іх лону імперыяма і дакладна знішчаць усю угрозу мутантаў, ксеносаў і еретыкоў, якая ім сустракаецца. Што значыць павярнуць мір у планету у лона імперыяма? Там, ну, типу, для таго, каб усталяваць такую ўладу, на планеце павінна з'явіцца некія органы кіравання, так разумею, якія там падпарадкоўваюцца імператару. Як вось гэты працэс усталёўваўся? Ну, как бы повертаюшись трохи до темы великого разлома, коли Варп сбушевался и обмежевал всю галактичную империю попереднего людства, каждый мир фактично скатился у анархию и диспотию. Некоторые миры были цалком знищены, обмежеваны один от одного. Некоторые за эти 5000 годов могли скатиться до максимальных примитивных людей, а некоторые могли сформировать свои особные цивилизации на вот галактичной империи с целым часом. То бок, но его мета императора незалежность от того, какие вы там люди, мы вас у всех знойдем. Ну, давай так, провести аналогию с ушасным часом, вы стоящим занимаются с русским миром. Вот вы размовляете на русском, вот вы попытаетесь в нашу лону. Ну, то бок, как бы скоротать углы. Вот. Но фактично они заявлялись... Як это отбывалось, экспедиционный флот прибывал на такую планету, и они пропоновали его насельництву приеднайтесь до нас под могутным владарством императора человека. Ти, коли не, то мы вас огнем и мечом примусим. И они, коли погоджались, то приезжала имперская бюрократичная машина, начинала насаждать свои порядки, свою бюрократию, и в принципе трансформация, как бы, вобрание новых планет в империю так и отбывалась. Тут цікавый момент есть, я так само читал про его, что усе людские планеты повинны были десятину людьми платить, которые уступали у ряды имперской гвардии. Да, это и у 40-тысячном Вархаммере догэтуль отбывается. Это головная умова быть в империи, потому что империум и весь сусвет Вархаммера — это бесконцевая война, и у эту машину войны завсёды требен ресурс. Тобо, как я уже из цитаты угадывал, это наигоршая участь людей быть живыми у 40 тысяч, потому что ты просто расходный материал. Ты все жизнь отпрацуешь здесь на фабрике, тебя перепрацуют простую питательную пасту, ты будешь в бюрократичной машине империи працевать, тебя отправят как бы воевать за выживание империи. Ну, это десятина, это стандартная, как бы, стандартная призывная армия империи. Так, добро, крыжовый поход. Об'яднання чалавецтва ў імперіум. Гэта ўсё адбываецца ў 30-х, да? 30-ка. Так, так. То есть цягам... Ты хацеў шосьці сказаць? Я хацеў запытаць, што далі адбываецца. То бок, што там, ўсё аб'ядналі, ўсё крута, а потым нейкая здрада, ці падчас нейкая здрада. Я там вось чытаў, што шмат якія прымархі перайшлі пад уплыў хаоса, і вось пачалася гэтая гісторыя са здрадай і з Хорасам. Расповеди, ну, про это так само. Глядя, это история... что, той же таймлайн, так? Это же там было так само, да, у 30-х, да, есть, то бок, это все из Ярис Хороса з'явилось выником Кражавского походу, потому что Кражавский поход, в принципе, что он на себя представлял, то есть это расширение империума несколько сотни годов. Империум и его экспедиционные флоты находят новые человеческие планеты, повертая их у лона империума. Тягом часу он находит по одному примарха. Один из первых и его самых лепших сынов, как лечилось. И он находит Хороса Луперкаля. Это вот возгадый товарищ на картинке. И с таким часом, как он находит примарха, передает им легионы, отбывается ключевая подея Великого Кражавского похода, где объединенные силы многих легионов разом с императором и примархами, они на планете Уланор перемагают великий вах орков, там, просто супер замес был, и они вырешили после этого, император вырешил после этого замеса свести, передать всю уладу над Кражавским походом своим примархам, назначивши Хорусу Луперкалем магистром войны замес себе. И в этот час он
перадаўшы ему всю военную ладу, и он повертается на Терру, каб далей працаваць над проектом Золотого Трона. Нагадываю, что ягоная мета была увогуле императора адмежаваць людство от варпа и перейти с захованием магчымасці вандраваць хутка праз павуціну, про якую мы уже казалі, еще поговорим в наступным выпуску. Да, то бок у гэты момант ён павяртаецца пасля бітвы і трыумфу на Уланоре, ён павяртаецца на Терру і пачынае працаваць над праектам вось гэтага Золотого Трона. І далей прымахі асабіста пад кіраўніцтвам Хораса продолжаюць павяртаць міры чалавецтва лона імперіума, тому що на гэты час імперіум гэта ўжо домінуючая сіла ў сусвеце галактыкі Млечны Шлях. Шмат раз ксеносу узнішчана, шмат міраў павернена ў лона імперіума, і імператор залішае ўсё прымахам. І тут пачынаецца самае цікавае, тому што скажем так, ні примархи, ні легіоны Астартес не былі ідеальнымі істотамі, яны так ці інакш усё роўна былі падвержаны уплыву істот варпа, хаосу і ерісі, якая адтуль сходзіць. І так апынілася, што адзін із примархаў, Лоргар Аврэліан, пра якога мы узгадывалі з рэлігіознай планеты Калхіда, ён заўсёды верыў, што імператор гэта бог. Ён прям верыў гэта бог. І тут важлівы якар, да якога мы павернемся, ён стварыў кнігу «Лектіцію дівінітатус», яна так называлась, дзе ён абгрунтовае, чаму імператор з'являецца божественнай істотай, што ён і ёсць бог. Но у імператора была другая тема, ніякай рэлігіі, ён ніколі не ягонай мэты не было якраз, чтобы людство не ставілася да яго як да чалавецтва. І ён... Як да бога, так? Да, і у выніку... Чым займаўся Лоргар? Ён, калі прыходзіў на планету падчас экспедыцыйных флотаў, ён захапліваў гэтую планету і фактычна перавяршаў і ператвараў яе ў святыню, якая пакланялася прям рэлігійна імператору як богу. Ну і імператору гэта з часам надакучыла, і ён вырашыў яму правесці урок, што знішчыўшы фактычна Калхіду, ўсё насельніцтва на вачах у Лоргара і яго легіёна, які называўся несущий слова. І тым самым ён вельмі моцна расчараваў Лоргара у гэтых у яго веры, то што імператор бог. То есть ён зразумеў, што щось не так. Але сама сутнасць Лоргара была ў тым, што яму неабходна было вось да гэтага божественнага ідэала какому-то стрэміцца. Ён пачынае шукаць іншых богоў. І так ці інакш ён апыняецца са сваімі легіянерамі на мяжы прасторы реальный побач с воком жаху, где разлом. Вот этот разлом и материума існуе, куда можно в принципе трапить. И он при допомозе своих легионеров, не так ці інакш, яны доведываются, что існуют силы у варпе, які Лоргар починає успримать як тих самих богов сапраўдных, яким можна і треба поклоняться, і що яны з'являються. То есть а богам хаоса якраз это то, що і треба, то, що ім будуть поклонятися, за них будуть воювати, вони зможуть себе скарабтити всіх, кого заугодно з легіонерів, і фактично вже під час триумфу на Уланорі Лоргар вже з'являється таким здрадником, єретиком, і він розуверився у імператорі. Тобто фактично він становиться розбещеним хаосом, єретиком, і тайна совращая частку легіона Хораса Луперкаля. І там адбываецца одна з гісторій пасля уже восхождення Хораса на зеніт своєї слави як магістра війни, що робить Хорас при допомозі своїх поплечнікаў, ён спеціальним отрученим варпом кінжалом наносить при допомозі других своїх інсургентів наносить смертные раны Хорусу подчас одной из компаний. Настолько, что он фактично... Чекай, ты сказал, что Хорус наносит кинжалом Хорусу. А, да? Выбачай. Фактично
ёсць там такі персонаж рэп, адзін з легіянераў несучых слова ад прымарха Лоргана Аўрэліна. Ён зрабіў такую недобрую справу, як ён падставіў фактычна той легіён лунных ваўкоў, якім кіраваў Хорус. Што яны трапілі ў пастку, у якой Хорус быў смяротна паранены вось гэтым атручаным кінжалам, які быў падрыхтаваны рэбам, першым капеланам несучых слова і органам Аврэлія. Вось адкуль Артэса у Варкрафте ўзялі падобныя гісторыі. Да, магчыма, так і было. Ну, что здраецца далі, бліжэйшыя паплечнікі Хоруса, то бок, ну, Хорус для них это их бацька, их лідер, их усё, першы сын імператора, і зразумела, што для іх увогуле не такая рэч, што прымарх можа быць пры смерці і загінуць, яна увогуле да гэтага моманта не існавала. І пад гэтым вось гэта непрыгожай гульнёй фактычна душа Хоруса душа Хоруса в варпе была совращена богами хаоса, і фактычна яны пажралі его душу, і он стал іх марионеткой, іх волі у реальным сусвеце. І как бы Хорус фактычна возрадзіўся, но ён уже возрадзіўся вось гэтай марионеткой хаоса, і ён медленно, марудна патрошкі пачынае разумець, ну, как бы яму заклалі ідэю падчас яго гэтых пертурбацый у варпе, што імператар гэта ён усё на ўсім нахлусіў, што ён, в прынцыпе, ніколі не планаваў, што бы у прымархаў і легіёна са стартас было нейкае далейшае жыццё пасля крыжацкага паходу, што ён увогуле скрываў ад іх моц варпа, што ён враў, хлусіў, імператар павінна быць знішчаны. Ну, как бы плюс вся гэта ерасць і разбэшчанасць ад варпу, яна яго цалкам разбэшчыла. І ён цягам часу перецягнуў 8 іншых прымархаў з іх легіёнамі на сваю старонку, тому што ва ўсіх прымархаў таксама іх яны там не супер, што супер такі, ведаеш, блізкія браты адзін за аднаго, і кожны з іх свая асабістасць, кожны з них сваю уніку. У кожнага з легіёнаў таксама праслежваюцца свае супрэчнасці адзін за днім. І вось гэта не крывадушнасць, а вось гэта ўсё роўна чалавечыя аспекты ў прымархах, яны сыгралі сваю ролю ж на размежаванні паміж імі. І Хорус, будучы ў той час магістрам вайны, лідэрам усіх прымархаў і ўжо фактычна з разбэшчаным хаосам, ён савраціў 9 легіёнаў імперіума, 9 легіёнаў касмадесантнікаў на сваю старонку і распачаў велізарную грамадзянскую вайну, распачаўшыся на Істване 3, там, дзе ён, па-перша, знішчыў усе ненадзейныя элементы сваіх легіёнаў, свайго легіёна і трох іншых. Потым, калі імперіум даведаўся па здраду Хоруса, ён у гэтую сістэму адправіў іншыя легіёны, палова з якіх былі таемна таксама ўжо разбэшчаны, дзе яны ўстроілі велізарных маштабов просто резню, знішчыўшы шмат лаялістаў уже на той момант. І фактычна з гэтага моманту там некалькі стагоддзя вось гэтай грамадзянскай вайны адбывалася, у якой Хорус марудна са сваімі легіёнамі прадзіраўся да тэры, дало на чалавецтва, і вся гісторыя ерасі Хоруса скончваецца асадай тэры, асадай дворца імператара. Фактычна імперіум прайграў у гэтай вайне, то есть там заруба была цыкла просто біблейскіх маштабаў, і выйгралі не толькі закон таго, што апошні момант, калі імператар са сваімі двумя прымархамі тэлепарціраваўся на флагман Хоруса, і там здарылася вось гэта заруба, якая на гэтай іконе адлюстравана, дзе Хоруса фізічна і духовна імператар цалкам знішчыў, но падчас гэтага ён быў смяротна паранены Хорусам, і пасля чаго ён уже апынуўся на золотом троне на тэры. І адсюль уже далей пачынаецца гісторія 40 тысячніка. Як ён апынуўся на гэтым троне? То бок, ён сам туды тэлепартануўся, неяк яго туды аднеслі?
чаму што гэта за параненне было, ён жа бессмяротны, як так атрымалася? Ну, чаму ён быў бессмяротны паранены, таму што нагадваю, Хор стаў марыянеткай і адлюстраваннем усіх багоў хаоса ў сусвеце, фактычна ў яго была моц і магутнасць нанесці яму такія раны. Як ён там апынуўся, таму што ён туда на духам дух помсты, корабель флагман назывался Хоруса, и он телепортировался не один, а с двумя своими примархами, с Сангвинием. Вось он... Где-то, куда мне подвинулся? Вот. Вось он тут. Вось, его так само забили? Да, его для того, что Сангвини пожертвовал собой, и он нанес невеликую там какую-то рану Хорусу, про якую император смог его в вынику забить. То есть Сангвини за все доведал, что это его на лёс загинуть таким чем. Да, его на ахвяра повинна сдариться, как бы империум дали... Ну, я же предбачил будущее, так. Да, и подчас того, как они телепортировали со своей сябровской компашкой на дух помсты, их по кораблю всех разбросало. То бок першим сустракается с Хорусом Сангвини и загинает его рук. Потом Хоруса находит император на этом корабле, где они ведут свою бойку. А третий примарх Рогалдорн, который с ними телепортировался, он его куда-то закинул на корабль, и, в принципе, он не трапил в эту бойню. То есть его... адмежавала варпам, умоўна, ці некімі спецыяльна створанымі падзеямі, скажем так, магаў ці калдуноў Хорусу, чтобы ён просто туда не трапіў. І у выніку, калі уже іх бітва скончваецца, імператор смяротна паранены, Рогалдорн знаходзіць яго, і імператор апошнімі сваімі словамі перадаёт яму веды, што трэба зрабіць, каб пераўтварыць гэты залаты трон, які з'яўляецца фактычна парталам у паўтыну, каб ператварыць яго ў такую сістэму жызнезабеспячэння імператора, каб ён мог далей сядзець на ім, існаваць, падтрымліваць астрымным ікон, тому што пра залаты трон таксама трэба значыць адну падзею з ерісі Хоруса. Был адзін з прымархаў сыноў Хорус Магнус. Ягоным аспектам было тое, што он быў псіхічна моцна адаронны, амаль таксама, як і імператор. То бок ён мог сваёй свядомасцю вандраваць у варпе, пазнаваць яго, і ён заўсёды быў такім, ведаеш, ён вывучаў гэты, ён быў навукоўцам у гэтай сферы псіхалагічных, магічных усіх гэтых падзей, і яго быў там фактычна адзін глаз і глядзеў у варп заўсёды. І адбылося так, што пры тых падзеях, калі душу Хоруса пры параненні богі хаоса, як яшчэ раз, не збянтэжылі, а разбэшчывалі богі хаоса, ён адчуў гэта Магнус у варпе, ён намагаўся дапамагчы Хорусу, но ён гэтага не здолеў зрабіць. І ён вырашыў папярэдзіць імператара аб гэтым. Ну, тут трэба ўзгадаць пра Нікейскі савет, но фаны зразумеюць, чаму я, што я ўзгадаю. Но я не буду ўдавацца ў падрабязнасці. Просто факт у тым, што на той момант імператар забаранил у выніку Магнусу карыстацца псіхічнымі сваімі здольнасцямі, таму што ён зайшоў слишком далёка. Он амаль зайшоў туды, куды зайшоў Лоргер. А ён не хацеў, чтобы яны даведаліся пра вар, пра Багаўхаус і гэтак далей. І ему было фактычна забаронена карыстацца псіхічнымі сіламі, но дзеля таго, што каб папередзіць імператара аб здрадзе Хоруса і таго, што здарылася, яму прыйшлося выкарыстаць свае псіхічныя здольнасці, каб трапіць да імператара ў імператарскі дворец на Тэры і папередзіць яго. І з-за таго, што ён гэта зрабіў, з-за таго, што складанасць той магіі калдовства, якая была патрэбна, ён трапіўшы на Тэру, ён зламаў усе абаронныя механізмы гэтага залатого трону в павуці. А, і праз гэта там з'явіўся разлом у варп. Да, і за таго, што ён просто туда з'явіўся, ён стварыў штучны разлом варпа прямо в цэнтры Тэры, праз якой намагаліся без конца лезці дземаны. І а гэта адбывалася прямо у той же час, калі імператор з Хорусам драліся, ці гэта было крыху раней? Там.
Это вось, это самы пачатак падзеі ерэсі Хорусу, вось, толькі фактычна там як впаў в ерэс Хорус, толькі то бок гэтая дзірка, якую ён зрабіў, яна там існавала, так, імператар з ёй нешта намагаўся зрабіць. Покуль да, то есть на Тэры был вход у павуцінне эльдарска, і ён намагаўся стварыць вось гэты механізм залатого. Я не пра гэта. Вось гэты прымарх, які хацеў папярэдзіць імператара аб тым, што Хоруса зламалі. Здрадзіў. Хорус здрадзіў. Ён у выніку прыходзіць да імператара і робіць гэтую дзірку. Я маю на ўвазе не ён ламае бар'еры і робіць дзірку ў варп. Да, ён ламае бар'еры, якія заслоняюць тэру ад варпа, то есть паміж варпаем, то есть павуцінне яно існуе как бы в варпе, но не в варпе. І калі ён зрабіў сваё колдаство, ён зламаў все, што адбывалася на тэры, і раскрылся праз павуцінне гэты разлом на тэру. І, так. В принципі, далейшая задача імператора была сядзець на гэтым троне, мяне утрымліваць гэты пралом, щоб туда на тэру ніхто не пранік, а ягоная Золотая гвардія Адептус Кусторзіс займалася ўсю ерэсь Хоруса тым, што бесконца валілася на ўваходзе ў павуцінне з гэтымі дэманамі, якія бесконца... То бок, пакуль імператор быў яшчэ жывы, ён ужо сядзеў на гэтым троне, каб абараняць тэру ад уварвання дэманаў, таму што там ўжо з'явілася дырка. А што... Лагічнае дапытанне, а што здарылася, калі ён пайшоў з Хорусам драцца? Там же гэтая дырка засталась, там было моцнае уварванне ў гэты час. Там увогуле адбывалася цалкам апакаліпсіс, дзе фактычна імперіум уже был цалкам асаждзён, весь імперскі дворец, то есть там апошняя дзверь у тронную залю была уже зачынена перед ордамі здрадников і здрадных космодесантных легіонаў. У яго быў паплечнік, такі Малкадор Сігіліт, который таксама был невядома, ён был ці неким клоном, ці неким просто іншим вечным, ці... Ну, он был паплешником, як першим соратником імператора, он так само был вельми моцный, могутный псайкер, і падчас того, як імператор ішов на битву з Хорусом, його місце на певний час зайняв Малкадор Сігіліт, і гэта його убило у выніку. На моменту, калі імператора павернули його рештки і посадили на імперський трон, как бы його посадили замест Малкадора Сігіліта, регента А што адбывалося пасля забойства Хоруса? Калі Хоруса забілі, демоны ж гэтыя нікуды не зніклі, дзірка засталася, то бок там бойка працягвалася по факту? Тут, ведаеш, калі легіон... здрадники примархи починали ересь Хоруса і повертання на Теру для помсти імператору, їх були свої некі ідеологічні подмурки, чому вони гэта роблять. То есть, когось це було щось особлісте, наприклад, як у Ангрена, которому імператор не дозволив у виніку виграти в обітву ось гэту Спартака і звольнить свой рабський народ. Ці гэта було просто нечто особлісте з цього, ведаеш, зайздрость за то, што не яму далі магістра вайны над крыжацкім паходам. То бок яны пачыналі з некімі ідэалагічнымі падмуркамі, а ў выніку прыйшлі максімальна разбэшчаныя хаосам, іх легіёны цалкам скарабчаныя, ерецікі, садамія, разрад, разлад ніякай дысцыпліны. То есть яны ўже фактычна, Хорус был адзінай такой істоты, якое аб'ядноўвала з гэты намацаванне здрадніцкіх легіёнаў, якія прыйшлі на Тэру. Фактычна, ўжо падчас асады Тэры адзін з прымархаў Пертураба, здраднік, адзін з самых больш-менш залішуючыхся нармальных, зразумеў, што канчаткова зразумеў, што адбываецца, і ён пакінуў Тэру, адступіў, в принципе. А все астатнія прымархі, яны просто весь час яны займаліся толькі рязнёй і бойні. Фактично. І когда Хорус был знішен, то зрозуміло, що здрадницькі сили, яны были как бы у разладі, яны усе распаліся. В гэты момент некалькі легіонаў, які не паспелі на бітву за Тэру, там, по розным варункам, яны павернуліся до Тэры,
там два легіёна поўных, і яны как бы далей пагналі іх ад тэры, і вся ерыскорса закончылася тым, што здраднікі яны адступілі ў вока жаху, і яны былі там цягам некалькіх стагоддзяў выдворены з імперыума, таксама працягвалася вось гэта вызвольная вайна, ну імператар з таго часу застаўся сядзець на рэштках на пераробленым залатом троне. Цягам гэтага часу усе лаяльныя прымархі так ці інакш ці знікаюць, ці загінаюць. І, в прынцыпе, легіёны Астартес, яны, так як яны былі фактычна безмежныя, там легіён ультрамарынов там насчытываў, калі там не паўмільярда, то, мабыць, мільярд легіянераў. І Рабаут Джельман, будучы самым такім вядомым стратэгам, ён той, які адзін з застаўшыхся жывых, ён напісаў кодэкс Астартес, які прадугледжваў тое, што каб не было вось такой нават магчымасці стварыць такой моцы, як была створана падчас ерэсі Хораса, што яна не магла знішчыць імперыю, все легіёны Астартес павінны быць раздроблены на ордэн, дзе кожны ордэн не будзе не больш за 1000 космадесантнікаў. Не ўсе ордэны гэтага прытрымліваюцца, не ўсім прымархам і легіёнам гэта спадабалася, але у выніку у сараковнікі легіёнаў космадесанта фактычна не існуе, існуюць толькі ордэны. Мноства ордэнаў, якія з'яўляюцца нашчадкамі тых самых арыгінальных легіёнаў. Давай теперь тогда до старта спероидим, до космодесантников. Тут у меня одразу пытание было, раз мы уже заговорили про колькость орденов. Ці былі які-небудзь астартэсы, якія там парушалі гэта правіла? І наогул, ці было у астартэсаў свабода волі? Ці маглі яны там некія свае мэты дасягаць, якія не датычыліся імперіума? Мэты Астартес. Іх адзінай мэтай задумка імператара была адваяваць галактыку для чалавецтва. І яны у першых чатырох кнігах ерэсі Хораса вельмі так цікава ёсць лінейка о том, як вось гэтыя сверхлюдзі Астартес, яны разважаюць аб тым, а якое іх месца ў імперіуме пасля таго, як яны ўсё адваююць. І кожны легіён, ён адрозніваўся адзін ад сябе. Яны ўсе чагосьці дамагаліся чагосьці дасціць, значыць, напрыклад, легіён крывавых анёлаў, яны былі заўсёды суперфайнымі мастакамі какім-то. Яны там у вольны час маглі занімацца музыкай, архітэктурай, іскусствам. Прыкладна тое ж самае было з легіёнам сыноў імператара, каторы ўзначальваў Фульгрім, каторы потым стаў здраднікам. Там. Так ці інакш, яны хтосьці намагаўся быць найлепшым вайром, хтосьці намагаўся быць найлепшым светачым імперіума. То бок гэта не былі проста баявыя машыны, гэта былі, ну, скажам не, так, істоты з некімі сваімі інтарэсамі, скажам так. Да, у выніку тое, што яны былі разумнымі істотамі і яны былі падпарадкаваны тым же хібам, што і звычайны чалавек, это тое, што ў прынцыпе тых космодесантнікаў в прынцыпе дазваляе іх таксама перенесці, разбэшчыць, зрабіць з іх рэтыкоў, то есть іх асабістыя амбіцыі, ці то есть, напрыклад, нават святейшы ваяр, чэмпіён імператара, который падчас бойні, мабыць, атрымае задавальненне ад бойкі ад крові, то ён можа быць скарабчаны хорнам і выніку стаць чэмпіёнам хорна і ваяваць за хаос. То есть это за таго, што яны фактычна з'яўляюцца таксама амбітнымі сверхлюдзьмі, то это яны не з'яўляюцца ідэальнымі. Давай тут паразмаўляем яшчэ пра тое, тады як становяцца космадесантнікамі, што ўвогуле яны сябе ўяўляюць. Гэта я вось чытаў, гэта велізарныя па 2-3 метры звыш людзі, якіх там па 2 сэрца, па 3 лёгкіх, якіх там куча імплантаў, каб з нейкай там бранёй крутой кантактаваць. Вось як гэта ператварэнне з чалавека ў космадесантніка, яно адбываецца?
Ну, гэта архіатэк, это біаінжынерія, распрацованая імператорам, сэнс у тым, што берется фактычна рэкорд на нейкай планеце, гэта можа быць родная планета ордэна, гэта могуць быць любыя іншыя планеты. Гэтыя кандыдаты, яны праходзяць першасны адбор фізічны, то есть шмат фізічных выпрабаванняў. Гэта дзеці ці дарослыя людзі? Я зараз аналогіі з Хала провожу, я Хала вельмі люблю, там спартанцы адзін у адзін гэта. Ну, гэта адносна маладыя падлеткі і дзеці, таксама, якія праходзяць гэтыя выпрабаванні. Не шмат з іх пасля гэтых выпрабаванняў яны выжываюць, і гэта невялікая колькасць, яна трапляе ордэн, і далей пачынаецца працэс трансфармацыі ў космодесантнікаў. Яму ўжываюць... Аргументацыя. Да, ему вживляюць некаторыя дадатковыя органы, ему вживляюць геносемія примарха, у 40-тысячнікі гэта уже как бы геносемія, которая перададзена ад блога космодесантніка, якого забілі, якого геносемія. Гэта там у вас называецца, у вас хацеў сказаць, гэта называецца першае аснаванне, гэта калі напрямую ад примарха, і потым другое, трэцяе і так далей, гэта калі ўжо перадаецца семень ад примарха, ад космодесантніка. Наколькі я разумею. Ну, умовно так, гэта адносіцца першаснае, другаснае і далейшае аснаванне. Гэта адносіцца менавіта да аснавання ордэнаў, а ў прынцыпе далей ордэны яны могуць восстанавливаць свой, рабіць новых космодесантнікаў пры дапамозе вось гэтых геносеменяў, якіх іх папярэднія браты, скажам так, яны загінулі. Там прибежал апотекарь, вынул геносемя, прибежал домой, всунули новому рекруту, и он далее пошел в процесс. А навошта наогул гэта семя патрэбна ў космодесантніка? Ён без семя гэтага не вытрымае, ён не будзе жыць. Што, навошта яно патрэбна? Акрамя сувязі з прымархам. Ну, гэта адна з частак, якая робіць магчымым увогуле стварэнне вось гэтага сверхчалавека. Адна з ступеней. І якая робіць яго... Вось я не патлумачу, чаму вырашыў імператор так зрабіць, но это как бы одна из базовых частак, чтобы ператварыць звычайного человека у сверхчеловек. Акрамя геносемя ему вживляюць дадатковые органы, там третье легкое, другое сердце, там у него нарастаюць кости, становятся максимально сталевыми. Ну, то есть он цягам там некалькіх гадоў гэты працэс адбываецца, таксама не ўсе кандыдаты падчас гэтага працэсу выжываюць як заўсёды самыя моцныя. І гэты вось тых, хто прайшоў першасны працэс трансфармацыі, яны ўжо валодаюць усімі там дадатковымі органамі і усімі большасцю здольнасцяў, якія валодаюць космодесантнікі, і далі яны ўжо трапляюць у рэкруты космодесантніка як так скауты. Это фактично першасный узровень любого космодесантника, где яны начинают проходить уже навучание, яны вучатся керовать собой, быть с гэтыми новыми сверхлюдьми. То есть там психологичные тих 13, так само все, что ты можешь придумать, все там отбывается с гэтыми кандидатами. И финальным этапом после вот гэтага рэкрутынгу до того, як яны дайшли скаутами, з'являється уживлення чорнага панциря у шкілет рэкрута. І гэты чорны панцыр, ён, акрамя таго, што ён пасяляе як бы трываласці і здольнасці фізічныя космодесантніка, ён дазваляе ўзаемадзейнічаць з інтэрфейсамі даспехаў космодесантна, потому что яны, калі яны апранаюць гэтыя даспехі, гэта фактычна там у некалькі слояў ён апранаюць, яны чуваюць гэты здаровыя велізарныя даспехі, як частку сваёй кожы, і фактычна могуць рухацца без... То есть гэты даспехі, яны таксама зверхтэхналагічныя, яны дазваляюць ім максімальна аўтаномна існаваць новыя генерацыі даспехаў, яны лепш становіліся з цягай крестовага паходу. Але вось гэты чорны панцыр выніку дазваляе ім узаемадзейнічаць імгненна на ўзроўні думак з гэтым з інтэрфейсамі гэтых даспехаў. Наколькі магутны космодесантнік, ось калі параўноўваць з абычным легіянерам, абычным ваяром, космодесантнік, ён як то? Ён як просто суперкруты легіянер, які там можа адзін змагацца з двумя-трыма легіянерамі? Ці гэта такая істота, якая можа цэлы легіён там на 100 чалавек палажыць? Што яны з сябе ўяўляюць, як баявыя? Вось апошні.
Гэта як баявыя адзінкі, яны ўяўляюць сябе фактычна анёлаў смерці імператара. Яны іх так у сеттынгі называюць. То есть яны не ведаюць страху, яны суперздольныя, яны абладаюць найлепшымі ведамі ў тактыкі, каардынацыі, яны суперадаптыўныя, яны валодаюць усім арсеналам зброі, усім арсеналам баявых некіх іскусств і ўсё гэта. То есть яны сверхвоіны, яны фактычна, калі адзін космонесантнік выходзіць против там тысячі людзей, то фактычна там мінус тысячі людзей і плюс адзін космонесантнік застаецца. Ну, яны вельмі магутныя. Яны былі створаны для таго, чтобы фактычна пакарыць галактыку агнём і мечом. Таму яны фактычна ідэальныя салдаты, ідэальная жывая сіла. А як да іх ставяцца, як да іх ставяцца звычайныя ваяры і звычайныя людзі? Яны ну, типу, ці ёсць там такая манса, што звычайныя людзі жадаюць стаць космадесантнікам, таму што гэта некія прывілегіі? Ну вось гэта апошняе, мабыць, яно было дзе-небудзь у 30-м тысячагоддзі, у 40-м гэта ўжо адбываецца проста ў незалежнасці ад таго, хочаш ты не хочаш стаць космадесантнікам. Ну, хтосьці на мірах, на якіх базуюцца гэтыя легіёны, яны самі туды прыходзяць у рэкруты. Но вось у 40-нікі ангелы імператара это такая міфічная істота, то есть калі яны прыходзяць у самы выручальны, самы the most dire moment, яны з'являюцца там, дзе яны патрэбны, каб абараняць імперыю і яго людзей. Для насельніцтва імперыю трыццатнік гэта ў асноўным героі, которые несуць святыш імперыума. Но тут трэба заўважыць, што таксама ўсе легіёны прозному ваявалі, то бок, напрыклад, людзям было даволі умоўна звычайным людзям было побач з легіёнам ультрамарынов ваяваць нормально, таму што яны выкарыстоўвалі нармальныя стратэгіі. А напрыклад, побач з легіёнам некага Конрада Кёрза, который был фактично психопатом убийцей, и его легионеры все были такие, которые завсёды завоевывали планеты страхом, гвалтом, фактичным гвалтом. То есть, там разные особливости легионов было. Не скажу, что все гены были однольковые, але безумовно, все из них были свыше могутными и опасными истотами. Ці были Астарты с псайкерами? Ці яны ніяк не узаемодействовали с варпом? Так былі, у некаторых з іх праяўляліся псіхічныя здольнасці, і нават быў заснаваны спецыяльны, скажам так, ордэн унутры кожнага з легіёнаў, бібліарыум, у якім вось гэтыя псіхічна адрэнныя космадесантнікі, яны як бы гуртаваліся і выкарыстоўвалі свае псіхічныя здольнасці, практыкавалі і гэтак далей. Легіён Магнуса, тысяча сыноў, то, што мы раней узгадывалі, яны ўвогуле ўсе былі псіхічна актыўнымі, яны ўсе былі калдунамі, у іх нават уся баявая дактрына будавалася навокал выкарыстоўвання псіхічных здольнасцяў, фактычна калдаства. Здарылася вось эдикт, Нікейский эдикт, это было суд над Магнусом, калі ён зашмат пачаў выкарыстоўваць гэтых псіхічных здольнасцяў, і в прынцыпе на гэтым судзе імператар как бы засудзіў выкарыстанне псіхічных здольнасцях у легіёнах космадесанта, все бібліарыумы былі расфарміраваны, і фактычна легіёну тысячу сыноў было забронена выкарыстоўваць свае калдунскія здольнасці. Ну, а ў саракоўнікі, в принципе, на гэта ўже давным-давно пакладзены струк, там бібліарі кастуюць молніі з пальцев, там нават асабісты ёсць ордэн шэрых рыцараў, які, в принципе, таксама ўсе калдуны, і іх мэтам ваяваць толькі з дзямонамі хаоса, яны павінны валодаць гэтай псіхічнымі здольнасцямі. Тот адказваючы коротка на твоё пытанне, так. І яшчэ ў мяне было апошняе пытанне па космадесантнікам. Ці ёсць звесткі аб тым, нават не так, ці стваралі яны сем'і, ці маглі яны там патомства даваць, любоў, каханне, ці было іх са звычайнымі людзьмі, ці яны нават звычайных людзей там не ўспрымалі як сабе роўных?
Ну, наконт таго, чтобы яны вось так асімілировались у грамадстве, такого не было. Их мета была война, и, в принципе, их мета на гэтым и засталася. То есть не было николи такого моменту у истории империума, калі война скончилась, и космодесантники могли усталевать свое некое нормальное жыццё. Яны были воинами, яны для гэтага были створаны, яны за гэта и загинали, фактично. И за здарэнне у Ересі Хораса война, фактично, для империума стала бесконца, и тому космодесантники в гэтым плане будут бесконца, и гэта, ну, это ордены войны. Ставленне до людзей у розных космодесантников, у розных легіонаў было розное. Напрыклад, анёлы, кровавые анёлы, яны заўсёды максимально спрыяльна ставіліся да людзей, заўсёды намагаліся з імі ўзаемадзейнічаць. Экспедыцыйныя флоты заўсёды складаліся не толькі з легіянераў, но і з звычайных людзей, якія вандравалі рядом з імі, якія там летапісцы, бюракраты, армія, хто заўгодна. То бок, но ёсць такія легіёны, дзе в принципе, да, людей ставились до низшего сорта, потому что яны сверхлюди, и, в принципе, относились до их до расходного материала. То есть там не, по-разному, есть и то, в принципе. Но так, чтобы створать семья, такого не было. Так, подается, что мы поразмовляли про основные, скажем так, групповки людей у империи Мечеловества. Я ж не помыляюсь, про основные мы расповели. Ну, про основный лор, да. Еще у меня застались, ведаешь, что инквизиция, мне вельми цікаво, кто это так, кто они, с кого они складались и чем занимались. Угу. Ну, инквизиция, фактично, она свой заход отримала у 30-30 годзе, уже подчас здарэння у Ересі Хораса, то вось той самый Малкадор Сігеліт, першы рэгент імператара, ён таксама бачыў, куды ўсё ідзе, і ён збіраў вось псіхічна актыўных і суперлаяльных касмадзесантнікаў, і ў прынцыпе збіраў такую агентуру, которая змагла бы ў будучыні супрацьстаяць ерэсі ўсім гэтым акультным захадам хаоса, як прыбіраюцца імперіум. Тады былі закладзены асновы гэтай інквізіцыі, і в прынцыпе ў саракоўнікі яна існуе як сапраўдная інквізіцыя, яна шукае ересь, яна шукае ересь унутры імперіума, яна шукае ересь, дзе ксенасы, ересь, мутанты, куды яны прапаўзаюць у імперіум. Іх галоўная мэта абараняць род чалавечы ўвогуле ад ведаў таго, што існуе ў варпе, каб, в прынцыпе, утрымліваць імперіум. Гэта такая не то што тайная паліцыя, это реально сапраўдная інквізіцыя. То есть калі некаторы мір быў фактычна заражён здрадай, ересю, хаосу, то яны могуць как прыйсці з некім вызвольнымі сіламі там і ўсё вызваліць, так і проста зрабіць экстрамінатус, каб пазбавіцца ад нелаяльнай планеты. Іх задачу, в прынцыпе, да-да-да, это звычайная з'ява. Доктор хто? Доктор хто і танкі? Ну, да. Прикладно тое ж самое. Да, іх задача агентов інквізіцій, то есть там есть інквізітори, там есть іх агенты, яны шукаюць под тайных ворогов імперіума внутрі і поза межами імперіума і знішаюць їх. Їм дозволено фактично все, над імі один і влада, только імператор. Все. А імператор, ён же мертвий сидить. Ну ось, у гэтым весь прикол сеттинга 40 тисяч. Тобок яны безмежны. Ты не ведаешь. У іх безмежны доступ да насилля. Да, так. Да, гвалту. Безмежны. Іхняя адзіная задача абараняць імперіум ад усіх ксеновскіх еретычных уплываў. І пры гэтым яны самі сябе, так разумею, уяўляюць таксама моцных істот. Ну, то бок гэта космодесантнікі могуць быць у іх радах. Значыць, агенты інквізіцыі — это звычайныя людзі. Да. Ёсць асабісты пад ордэн. Інквізіцыя дзеліцца на тры галоўныя часткі. Орда Маліус, Орда Еретикус і Орда Ксенас. Орда Ксенас займаецца канкрэтна накірункам з іншапланетянамі і ксенасамі ваяваць і вынішчаць іх. Орда
Маліус займаецца в прынцыпе ўсім, наколькі я памятаю, ордэн Ерэціку займаецца тым, што ўнутраны шукае здраду ў імперіуме. Да, шукае ерэсь ўнутраную. А часткай орда Маліус з'яўляецца ордэн шэрых рыцараў, якіх вось мы толькі што фактычна ўзгадывалі. Вось яны з'яўляюцца сверх модыфікаванымі Астартес, які як бы як самы апошні Рубікон заўсёды змагання з дэманічнымі пачварамі хаосу. Ну, вось. Но фактычна это заўсёды людзі і некі розныя агенты з розных кутоў галактыкі. Вось ты добра так узгадаў пра звыш Астартесаў у Ордо Малеус. У мяне тут пытанне, хто такія прымарысы, якія з'явіліся адносна недаўна? Ну, гэта вось адносна новы лор, з якім я не так ужо добра знаёмы, як з усім астатнім. То бок, зараз у 40-тысячнікі доўгі час была такая стагнацыя лору, што усе падзеі зупыніліся там на 13-м крыжацкім паходзе, дзе хаос ворвался изнову 13 раз у реальность. Головные подзеи отбывались там на одной планете под названием Кады. И вось недавно, литерально, годы 3-4 тому, Games Workshop дала новое развитие из этому лора. То есть створился новый велизарный разлом в варпе, возродился один примарх, з'явился каких там 10 тысяч, ну, амаль 10 тысяч годов не было, фактично империя не стала без них. Табакены возродили одного из примархов, там з'явились новые вот гэтые примарсы, потому что еще колись там 10 тысяч годов тому одному из техносвитеров механикус Рабау Джельман сказал, блин, нам потребны новые лепшие космодесантники и давай працуй над гэтым. Его есть гэты техножрец под именем Белизарий Кол, и он тым и займался апошні 10 тысяч годов, что он намагаўся зрабіць лепей, чым гэта зрабіў імператор. І вось з ягоных праектаў выйшаў новы праект Примарис, таму што ў стане, калі возрождается, ну, примарх императора, сын императора Рабау Джельман, и он повертается на Террус, устракается с императором полумертвым, то есть он его сустракает, его сущность, то есть там нет навод одной духовно сустракаются, скажем так. Да, то есть он навод не разумеет, то есть там нету одного адлюстрования, там вельми такая цікавая сцена, калі хтось будет читать, то яна вельми добра дае уражанне, што такое, што маецца на ўвазе пад істотай імператара. Но тым не менш, пасля гэтых падзей пачынаецца вось гэта эра індомінус, гэта сёння называецца, куды все, в прынцыпе, імперіум в дзікам упадкі, все на всіх фронтах яны страждаюць, прайграваюць, усе ордэны космодесанта яны фактычна ўжо ў плачевным состоянні і как бы запускаюць этот індомінус крусейд Рабау Джельман. З адабрення полумёртвага імператара пасля таго, як ён паразмаўляў нібыта з гэтым возрожденным примархам, да. Примархам, так. Да, і в прынцыпе ў гэты момант Белізарій Кол паставляе яму новую версію космодесантнікаў. Гэта вось ёсць гэты космодесантнік Примарис. Давай. Да, і гэтымі прымарысамі фактычна ствараюцца новыя ордэны, запаўняюцца тыя ордэны, якія значна пастраждалі, яны фактычна замяшаюць сабою старую версію космодесантнікаў. Я просто, чтобы закончить, это история лору, как это, в принципе, отбывалось. Фактично, я хэту бачу, что минки космодесантов в Wargame, они просто устарели. Треба продавать новые. Па-першае, трэба прадаваць новае, па-другое, в настолкі, ведаеш, оно выглядае так, што ў цябе вось гэта мініяцюрка, то есть ця лор такой, што ў цябе там такой вось трёхметровы, там 10-метровы багатыр, да, а ён памерам з обычнага імперскага гвардейца, яны візуальна. То бок, і яны просто, мне здаецца, выпусцілі гэтую лінейку новых здаровых мадэлей, которые там умоўна больш выглядаюць, ну і а лорам яны вось гэта так падкрепілі. А з кропкі гледжання лору Примарысы, яны тыпу паралельна ідучая мадыфікацыя людзей, падобная да космодесантников, ти гэта модификация самих космодесантников, то бок сначала человек космодесантника, а потом космодесантнику Примарыса. Гэта палепшаная версія космодесантников, то есть нават яшчэ
лепей по теорії. Ёсць, у прынцыпе, прыклады таго, што тыя касманесантнікі, зробленыя па старому образцу, яны праходзілі так званы Рубікон Примарыс і перарождаліся, то есть при допомозі всей гэтай геннай інженерии пераўтвараліся у модыфікаваных Астартес Примарыс. Калі не загібалі. Ну, калі выжылі ў працэсе. Так. Да. Добра, з гэтым разабраліся. Яшчэ пару слоў аб тым, хто такія касмадэсантнікі хаосу. Гэта просто здраднікі, якія перайшлі на сторону хаоса, ці гэта нейкі асобная каста, ордэн? Ну, фактычна, да. Тыя касмадэсантнікі, якія перайшлі на сторону хаоса, былі разбэшчаныя хаосам і фактычна сталі еретыкамі і трапілі пад аспект адзін ці іншы аспект хаоса і фактычна прадалі свае душы д'яблу. Першапачаткова першымі касмадэсантнікамі хаоса сталі вось тыя 9 легіонаў здраднікаў, якія ўчынілі ерэсь Хоруса. Яны ж у прынцыпе дагэтуль працягваюць сваё існаванне у гэтым воке жаху, з якога яны усе гэтыя там тысячагоддзі рабілі набегі. Тут важна значыць, што так як вока вужаса, яно ў ім часу ідзе па сваёй нейкай логікі, то для некаторых вось гэтых легіёнаў, ці некаторых частак вось гэтых касмадэсантнікаў, якія прыбывалі ў вокі жаха, з часоў ерэсі Хоруса там прайшло некалькі сот гадоў. У той момант, калі яны набігаюць імперіум, які ўжо там 10 тысяч гадоў пасля. То есть ёсць вельмі цікавая трылогія пра павелицелей Павелицелі ночі, як правильно по-білоскі? Ладары ночі, напевно. Да, на Ладары ночі. Гэта легіон этого вось Кондрада Кёрза, который фактично был маньяком і убийцей. І там вось ідзе расповед, як яны пасля того, як яны збіжалі з імперіума, пасля Тэры, пасля ерэсі Хоруса, як яны ізноў на когось нападаюць, сустракаюць зусім іншых касманесантнікаў, зусім іншы строй імперіума, тому што у параўнанні з 30-тысячным імперіумам, дзе ёсць імперскія істіны і вера ў Бога, увогуле рэлігія забронена, то 40-тысячны это цалкам вывернутая наізнанку історія імперіума, дзе все пакланяюцца імператору як Богу. Ось тут у мяне тут у мяне вельмі важнае пытанне. Я ведаю про тое, што 40-тысячным вархамеры ўсе пачалі пакланяцца імператору як Богу, бо ён не можа гэтым нічога зрабіць, ён паўжывы, паўдохлы. І лагічна, што калі там квадрыльёны людзей вераць у адну істоту, то гэта вельмі моцна ў варпе, напэўна, павінна адлюстроўвацца. Да, і да, ці не гэта перадпасылка, каб у варпе з'явіўся нейкі супербог хаоса, які падобны на імператора, ці можа гэта шлях у возраджэнні імператара, што так шмат у яго верыць людзей, і гэта неяк яго падтрымае і верне ў стан ўжо жывой істоты. Тут ёсць, напэўна, спекуляцыі якія-небудзь. Ну, па-перша, так, спекуляцыі ёсць, вось з таго, што я паспела знаёміцца з апошніх лорных змен, што яны там робяць, то фактычна яны кудысьці ў тым накірунку ўжо ідуць, тому што там, ну, масштаб падзей, ён цыклапічны, там, кроме як ці імперіум памрэць і зноў нешта как-то там перарадзіцца, яны да гэтага відавочна ідуць. Теорій шмат, спекуляцій таксама шмат, як і фанацкіх, так і саміх выдаўцоў Blake Library, то бок то, што ты кажаш, што вера менавіта людзей у імператора, так яна мае сваё адлюстраванне ў варпе, і таксама некі аспект вот чалавецкай веры дадае вось гэту святасць людзям. То есть, напрыклад, ёсць такая істота, як святая Целестина. Гэта ваярка ордзена сестёр бітвы, якая падчас адной з бітв яна загінула, але яна настолькі была чыста сваёй душой, што ў варпе яна кожны раз, калі яна першы раз памерла, яна праходзіць некі как-то испытанне в этом варпе, каб перарадзіцца в святую Целестину, такую жанчыну анёла, якая заўсёды прыходзіць у самы найгоршы час бітвы да сваіх сестёр, ці ўвогуле да сіл імперыума, надае ўсім дзікіх піздзюлей. Фактычна, калі ее забіваюць, яна
летаючая магічная істота, ангел фактычны, то есть по ўсім параметрам. Её забіваюць, яна дзесьці там пэўны час перарождаецца і зноў павертаецца. Это фактычна тое, што адбываецца з дэманамі хаоса. То есть ты дэманы хаоса, якія прарываюцца ў рэальны сусвет, нават калі іх знішчаюць, іх не знішчаюць только их физичную форму, и они назад повертаются в варп, и тягом часу они восстанавливаются и фактично могут шмат разов повертаться в реальный цікаво. Свет. А тут эта истота целком так же працуя, а ли за наших, скажем так. Да, да, то есть то бок, такой флёр есть. В оголе с культом императора отрымалась такая речь, что вот тая книжка, про якую вот я казал запомнить, про это якорь Лектицио Довинитатус, который написал лорд Аврелиан с обгрунтованием, чему император бог, и она у вынику стала под базой культу. Подмурком для религии. Да. Першы гэта быў культ імператара, які медленна распаўсюджваўся, таму што нават у 30-тысячнікі, калі как бы ёсць падзеі з імператарам, заўсёды ён успрымаецца як некая вялікая істота, таму што ён можа перад табой прыстаць як звычайным старцам на вуліцы, так і ваяром у залатых даспехах. У него шмат формы уплываў на людзей, і это, ну, відавочна на звычайную свядомасць чалавека, гэта не можа ніяк па-інакшаму часу-часу паўплываць, калі ён вось верыць у дагматычныя рэчы. І так ці інакш, гэты культ імператара патаемны, ён усё роўна ўзнікаў, як вера, і што цікава, как бы Оргар стаў архіпрэдацелем таксама, а ягоная вось кніга стала падмуркам таго, што пасля таго, як імперіум выйграл Ерэс Хораса, было перефарматавана ўсё устройства імперіума, было шмат другіх унутраных падзей, но культ імператара набыл уже такую моц, што он фактычна пераўтварыўся ўжо потым у эклезіярхію, гэта царква імператара, которая ўжо усталёвае там дзесь у сярэдзіне паміж 30-м і 40-м тысячагоддзям, как бы вось гэты дыктат культа бога імператара, і бог імператара — это наша святыня, это наш бог, это наш абаронца, і ўсё гэта далей. Слухай, а хто на пратягу ўся гэтага 10-тысячагоддзя з 30-го па 40-ое? 41-й нават. Хто з'яўляецца, ну, галоўнакамандуючым? То бок гэта імператар неяк з варпа там з матэрыума аддае свае прыказы, ці там ёсць нейкія персанажы, якія яго замяняюць, падмяняюць, падсіжваюць? Ёсць савет верховных. Ёсць савет верховных лордаў Утары, у якіх уходзяць представники головных галин администрации, там адептус астрономика, это те, кто занимаются вот эти навигаторы, адептус телепатика, это те, кто занимаются межгалактичной сувязью про звар, это адептус кустодес, это там частки инквизиции, то есть там 12 высших лордов Терры, которые занимаются фактически керованием вот этой велизарной бюрократичной машины. Туда входит так само верховный жрец Марса, генерал-фабрикатор в этих лордов Терры. И как бы вот они этим керуют с переменным успехом. Фактически над гэтым усім стаіць імператор, но прям прямой коммуникации між ними особисто не отбывается. Але яны ўсё ж такі неяк разумеюць, што імператор, ён у варпе жывы. То бок нейкія знакі таго, што ён там неяк дзейнічае, неяк у іх ёсць. Так, адзнакі існавання імператора праслежваюцца ва ўсім сусвеце. Ва ўсім сусвеце ён так ці інакш ягоныя аспекты прыходзяць на дапамогу людзям у розных мэтах, но это заўсёды што-то рэальна як цуд, вось гэта. Ну, ён рэальна богам стаў, атрымліваецца, такі вось у звычайным уяўленні. Да, а верховныя лорды Тэры, ну это фактычна палітыкі на максімалках, то бок яны легитимирует свою власть с находжением императора на троне. Адептус Кустодес и его, и после того, как они, ну, фактично провалили свою миссию по обороне императора, они зашкерились в имперском дворце, все эти 10 тысяч годов они его охраняли, и фактично к императору туда особисто никто не траплял. Только там была одна
была там еще одна грамадзянская война, ну там так, был так само выпадок, okay. пришла одна девчина до его, и так. Император потлумачил ей, что вот этот тиран, он не правы, убей его. И там все вырешилось, да. Я еще, когда рыхтовался по империуму человечества, чомусьці шмат кто писал про сквоты, про космогномов, что они так само неким чином относятся до империуму человечества. Что ты можешь про их расповести? Ну, скажем так, сквоты — это порештки старого вот этого Вархаммера, то есть это фактично была в лоре это тлумачыцца як одна из мутаций человечества, где яны маленькие, як гномы люди. И яны были заўсёды, то есть сквоты, там, ратлинги — это больше как накірунак на хоббитов, но яны были, як, видишь, одной из санкционированных мутаций человечества, як там, например, огрины. Это огрины — это люди-переростки с тупым сознанием и выкрестовывающиеся имперской гвардией, як брутфорс. То есть они максимально лояльны и максимально тупые. Вот это огрины. Там есть мутация вот этих скватов, которые они фактично представляют с собой гномов. Но вот совсем недавно в лор Вархаммера ввели новую фракцию Лиги Ватана. Я не шмат приведу из того, что я прочитал, это то, что это одна из, скажем так, это нашчадки тих людей, які ще до ери розладу на досусветній хуткості своїми експедиційними флотами, з усіми гэтими напічканими стандартними шаблонними технологіями полетіли кудись к центру галактики, і, в принципі, яны там неким чином створили свої умовні Ліги Ватана, це увогалі як конгломерат різних таких громадств, і вони фактично тепер використовують ролю таких гномів у сусвіті Вархаммера 40 тисяч. В лорі це тлумачиться, що вони якби всі клони, всі вони клони, вони пересаджують своє сознання, а керують їм машини Ватана, як вони там називаються, які фактично з'являються штучним інтелектом, і при смерті сознання ось цих гномов из Вархаммера загружаются в эти машины, и таким чином они існуют как особные фракции. Ну, больше я тебе подробязнее про них не расповеду. А на вогул, я так разумею, сквоты у лоры, они не мостно представлены, не мостно на что-то, на что-то уздейничаюсь, так? Не, они там просто есть, ну, с моей кропки гляджения, как фуфан. Ранее их было больше под час первой, другой, третьей редакции, то бок в имперскую гвардию можно было там некоторые отряды собирать из квотов и ратлингов, то есть там ратлинги снайперами были, например. Ну, и они в лоре догадывались, снуют, но они не гуляют такую, истотную частку. И вот менавіта за гэту ГВ, Games Workshop скрошенный, они как-то вот вырешили, что ну, нам не хапая вот в нашем технофэнтези гномов. Ну, добре, ну, я фактично они ими и з'являються. Апошнє питання на гэтай частцы. Каратенько на минут 10 треба розповісти про тое, про што я так розумію, можна ще годину-дві розповідати, про техніку імперіума. Про техніку імперіума? Да, так, що тебе докладно цікавить? Мені цікавить, які основні адзінкі для ведення війни існують у імперіумі. Ось починає з самих велізарних, гэта, напевно, гэта ось космолёты, якія як храмы Ізак, сканчваючы, там, я не ведаю, танками, не танками. Боже, император, помилуй меня. Но, короче, кажучи, любых памеров, любой ствол, какой хочешь, там існує. Воюють усім чым заугодно. З зоркалётаў яны усе бываюць розных памеров, от невеличких фрейтеров, транспортных, там, суборбитальных кораблёў до суперзорных крепостей, вот там 20 километров довжиной, это просто свои летающие планеты со своей экосистемой, там, гранд-класс кораблей, которые мы просто... Я разумел. В сравнении с... То есть, это классно есть, этот, мабыть, я тебя скидывал, глядел, этот, протау сериал. Так. Вось, там, ты там башил померы, то есть, там летит корабль, только бацин бы здоровый, а за ним такой бегемот здоровый проплывает, который заслоняет с собой весь фон. То есть там, в принципе, корабли планетарного знищення,
до фрейтеров у зорної просторі існує. На землі воюють усім від звичайного маленького там автогана болтерами, тяжелими болтерами, лазганами, хеві лазганами, там мелтами, огнеметами, ракетами, до вплоть там танки, маленькі, здорові, сверхтяжелі танки, сверхтяжелі САУ, титани, маленькі скаути, здорові, титани класи полководець, титани класи імператор, які там просто фактично можуть знищати городи. Тобто там арсенал здоровий. Саме цікаве, напевно, це з усіх технологій, які потребують Adeptus Mechanicus, це, напевно, легіони, тому що, окрім бога імператора, який не лічиться богом машини, живим адлюстраванням так само амнісії, бога машини, інше названня, з'являються ось гэты титани. Тому що титани — це така, ну, этот Pacific Rim глядел? Так, так. Тихоокеанский рубеж. Ну, вось там титан на минималке, скажем так. Это типа самый маленький титан там. Серьезно? Самый простой, да. И титан, что, супер такой махины можно обзвычайными людьми воевать? Ну, скажем так, супер такой махины воюет другая такая махина. И Хаммер ведомый тем, что он может как и турболазеры повесить на спонсоны для титана, так и какой-нибудь супер большой цепной кулак, и они в ближнем бою зарубы устраивают помеж собой. Как это? ОЧБ. Вельми великие человекоподобные роботы. Да, то бок у линейки книг Ереси Хоруса там есть особливая книга «Титана смерть», фабулу якої відбувається тим, що титанов у легіонів здрадників і лоялістів, і Adeptus Mechanicus, і Adeptus Mechanicus, які так само здрадники, так шмат, що коли вони всі припруться на землю, на Терру, почнуть там зарубу, то там не залишиться планети, тому що це зашмат моц. Піпець. І лоялісти вирішили, що їм треба устроїти заміс на некій, на планеті, яка була сусідній до сонячної системи, вибачаюся за тавтологію, на бета-гормон, де вони устроили мега-зарубу поміж титанами, і книжка так і називається «Титани смерть». Тобто там чисто заруба титанов, і це, ну, як, коли хтось хоче почитати, ось, як би, один із дзвоночків, чого... Послухай, гэта сапраўдная гісторыя, што карацей, калі я рыхтаваўся, забаўную гісторыю прачытаў, што танкі, звычайныя танкі, якімі ваюе імперіум, гэта нібыта машыны, зробленыя па стандартнаму шаблону камбайна. Да, магчыма, ну, прям, чтобы комбайна, магчыма, такое есть. Увогуле, вся технологія всех этих танков и титанов, это все производные стандартных шаблонных технологий. Это что отрымливается? Это отрымливается, что империум человечества — это белорусы. Ну, да, типа польские... Пробачьте меня за мою имперскость. Это был жарт, это был жарт. Это не проява имперскости. Ну, увогуле цікавий аспект танкового імперіума, що вони усі так чи інакше у себе заховують візуальний стиль ось тих танків, перших танків, які зустрілися на битві на Сомі у перший час Сусвітньої війни. Ось... Британські танки. Так? Да, ось гэты, там, де самець і самка, вони як-то так називались. Ось фактично вони використовують как бы, візуальний дизайн їхній. Как бы, моделі зброї, вони, в принципі, всі унікальні, але кожен там міркузня може свої некі модифікації додавати, згодно тим відом, які ви хіліс. Ох, ти зачапив те, що я забив, міркузня. Що за міри кузні і міри казарми? Три питання. Міри кузні, міри казарми. І як так, бляха, отрималося, що у 40 так шмат техніки різної, улічуючи те, що вони всю гэту техніку роблять на технології, які вони відкапують. Тобто, вони ж самі нічого не придумлюють. Чому таке разнообразие? Ну, фактично, это все по решке знайденных стандартных шаблонных технологий, тих технологий, которые были распрацованы под час рассвета империума человека перед Ересью Хоруса. То, что залишается зараз у империума, это как бы то, что залишилось, на тым мы едем далее. Ну, как бы по мере империума, по мере его могутности по вырабництву техники, они
супер здоровыя. І вось переходзячы да міроў кузняў, міроў кузнік это міры, якія цалкам належаць Adeptus Mechanicus. Гэта Forge World, это сплошная табак, калі браць Марс, гэта самая велізарная цэнтральная планета культа Механікус, то гэта здаровая факторія, якая вырабляе ад патронаў до титанаў і зоркалётаў. То есть это Forge World, і там акрамя тэхнажрыцоў існуе толькі чалавечы ресурс, які гэта ўсё выпрацоўвае. Ёсць планеты казармы, яркі пример планеты казармы гэта Кадзія. Кадзія гэта мір планеты, якая вось на мяжы побач з вокам жаху знаходзіцца. І на ёй знаходзіліся такія пілоны, якія ўтрымлівалі гэтыт, які былі пабудаваны яшчэ даўным-даўно некронамі, чтобы ўтрымліваць вока жаху. І заўсёды, калі войскі хаоса пад лідарствам, як там его па-беларуску секунду, дзе мы... О, дзе мы класарі страціў. Абадон знішчальнік пад кіраўніцтвам сваіх легіёнаў, калі ён выходзіў з разлома варпа, ён заўсёды выходзіў і апыняўся на Кадзію. І Кадзія это мир крепасць, якая, то есть ты там рождаешься, ты становишься ці воінам, ці той, хто абслугоўвае воінаў тым ці іншым чынам. Зразумела. Там самыя жорсткія таварышы сядзелі, тому што Кадзію ў новым лоре её разбурылі. Добра, дзякую, мне ўсё на гэтым выпуску. Я думаю, што вельмі добра разабраліся з імперыем чалавецтва, як мінімум далі шмат інфармацыі, ад якой можна пачаць гугліць, шукаць, чытаць, можа граць ці заказваць мініяцюркі. Слухай, каб увогуле трошушкі закрануць, калі людзям стала цікава за лор, то я магу параіць, калі вы хочаце зайсці ў сусвет Вархамера, вельмі добрая трылогія, з якой трэба пачаць, гэта трылогія Дэна Абнета «Інквізітор», пра інквізітора Эйзенхорна. Па-першае, яна вельмі добра напісана як дэтэктыў і ад першай асобы. І яна дае вельмі добрае ўражанне ўвогуле, што за сеттинг, што такое інквізіцыя, што такое імперская гвардія, як ўвогуле там адбываюцца стасункі. А для тых, хто даслухае усе нашы выпускі пра Вархамер, якіх будзе, напэўна, штук 5 ці 6, у канцы мы зробім асобны блок на, можа, гадзінку, можа, на паўгадзінкі, дзе паразмаўляем пра ўсе творы, усе кнігі, як увогуле ў сусвет лепш уваходзіць. Пра гульні, пра фільмы. Так, так. Сябры і сяброўкі, дзякую вам за прагляд гэтага выпуску. Спадзяюся, што ён быў не менш цікавым, чым усе папярэднія. І вас чакае яшчэ бадай што 3-4 выпускі па сусвеце Вархаммер 40к. Наступны з іх выйдзе праз тыдзень, таму цісніце калакольчыкі, калі яшчэ гэтага не зрабілі, каб у ліку першых дазнацца аб тым, што новы выпуск выйшаў. Наступны выпуск будзе пра ўсе астатнія расы, якія існуюць у сусвеце Вархаммер 40к за выключэннем імперіума чалавецтва. Мы пагаворым пра тое, што гэта за расы, як яны з'явіліся, мы пагаворым пра багоў сусвету і мы пагаворым пра адносіны паміж усімі гэтымі расамі, а таксама паміж імі і імперіумам чалавецтва. Таму чакайце наступны выпуск, і я буду вас чакаць. Тутака нікуды не буду заходзіць, буду чакаць вас у падкасці «Цёмны лёс». З вамі быў Алексей Картыннік. Дзякую за праслухванне і прагляд гэтага выпуску. І самае галоўнае, як заўсёды, не губляйце сваю беларускасць, даражэнькія. Пабачымся. Пакуль. Yeah.